справы. Мне трэба зрабіць паесці, потым трэба адпачыць, прывесці сябе ў парадак. На вучобе я увогуле канцэнтравацца не магу. Трэба ж за сабой сачыць. А што дае табе сілы сачыць за сабой? Вось гляжу ў люстэрка. Такая прыгажуня. Гэта павінен заўважыць кожны. Кожны павінен ведаць, хто ёсць кім. Як кажуць, прыгажосць жа вырутае свет. А навошта табе гэта? Маё цела – гэта маё жыццё. Гэта я сама. Я веру, што чым я прыгажэй, тым шчаслівей. Чым шчаслівей, тым прыгажэй. А чым прыгажэй, тым лепш. А чым лепш? Не ведаю. Але што гэта за дарэмныя пытанні прыходзяць мне ў галаву? Яны запутаюць мяне. Не даюць мне рабіць тое, што я хачу. Дык вось, трэба валасы памыць, у краму схадзіць і укладку зрабіць. Психея належала до того типу людей, что не згаджаюцца жить в реальном свете и тому стварают свет уласны. Свет иллюзий, маров, летутины, свет необґрунтаваных памкненняў и недосяганий для іншай прыгажосці. Яна прагнула толькі аднаго – паддавацца тым непасрэдным моцным уражанням, што ўзвышае душу над штодзённасцю і нараджаюць яе пагаду да ўсяго, што навокал. Адзінае, што мела сэнс у яе жыцці, гэта ўласнае адчуванне. Яна была ўпэўненая, што прыйшла ў гэты свет толькі дзеля атрымання асалоды ад жыцця сваіх фантазій. І што было ёй да іх вытокаў, калі яны прыносілі ёй задавальненне? Пачуццё валодала ёй. Не з'являлася іншае пачуццё, не займала месца папярэдняга. Калі пачуццё было на месцы, то здавалася, што яно ніколі не знікне. Калі яно знікала, то здавалася, што яго ніколі не было. Калі яно вярталася, то здавалася, што яно ніколі не знікала. Тонкого, як паутіна, лёгкого, як пёрка, і кропкого, як шкло розуму, здаецца, няма шансаў выстаяць супраць стыхіі страху, гневу, нянавісці, рэўнасці, прагнення і ўсяго астатняга,
что хвалюет человека. Залегка. А ці павінна такое жыццё. А чим ви зараз займаєтеся? Пишу книгу. Про що буде книга? Про тое, што ўтрымлівае людзей ад самазабойства. Існуе два тыпы людзей. Тыя, хто забівае сябе ці з вялікага суму, ці са злосці, ці варыяты, ім усё адно тыя раптам. А тыя, хто робіць гэта з розуму, тыя шмат думаюць. Уся свабода будзе тады, калі будзе ўсё адно, жыць ці не. Жыццё ёсць боль, жыццё ёсць страх, і чалавек нешчаслівы. Зараз усё, боль і страх. Зараз чалавек любіць жыццё, таму што боль і страх любіць. Будзе новы чалавек, якому будзе ўсё адно, жыць ці не. Той, хто пераможа боль і страх, можа стаць самім Богам. І тады гісторыі будуць дзяліць на дзве часткі. Ад гарэлы да знішчэння Бога і ад знішчэння Бога да змены зямлі і чалавека фізічна. І тады свет пераменіцца. І думкі, і словы, і мары, і все пачуцці. Але пакуль ніводзін не зрабіў гэтага. Усе думаюць пра адно, потым пра іншае. А я не магу пра іншае. Я усё жыццё пра адно. Ці любіце ви жыццё? Так, люблю, а што? Вы хотите застрелиться? Жыццё і смерць. А смерці няма зусім. Вы пачалі верыць у будучае адвечнае жыццё? Не ў будучае адвечнае, а ў цяперашняе адвечнае. Існуюць хвіліны. Вы прыходзіце да хвілін, і час раптам спыняецца. Калі чалавек дасягае шчасця, яму не патрэбны час. І ўсё ж таки мне не зразумела ваша логіка. Існуюць секунды, 4 альбо 5, і вы раптам адчуваеце прысутнасць адвечнай гармоніі. Гэта незямное. Я не пра тое, што гэта ў нябёсах, я пра тое, што чалавек у зямным выглядзе не здольны вытрываць гэта. Ён павінен змяніцца фізічна альбо памерці. Вы нібыта адчуваеце ўсю прыроду. Душа, калі гэта больш за 5 секундаў не здольна вытрымаць гэта і павінна знікнуць. І ў гэтыя 5 секундаў я пражываю жыццё.
за гэты 5 секундаў я здольны аддаць яго ўсё, таму што варта. Але што будзе пасля? Я стану Богом. Дык вы ўсё ж такі верыце ў Бога? Калі Бог ёсць, тады усё ў ім. І я не магу нічога. Калі яго няма, тады ўсё ўва мне. І ўся воля моя. І я вырашаны, я павінен заявіць пра сваволі, я павінен забіць сябе. Але не вы адзіны сябе забіваеце? Не адзіны. Але так, каб без ніякай прычыны, а толькі дзеля сваволля адзін я. Я заб'ю сябе, каб паказаць новую свабоду. Я файна выканаў сваю справу. Варта толькі ўзяць тое, што стварыў Бог, і крыху падрэдагаваць. Тут нават выдумляць нічога не трэба. Ён стварыў чалавека з духам, душой і целам. А ці падумаў ён, што ягоны вобраз і падабенства зможа стварыць сабе ідала з чаго заўгодна, нават з такіх нябачных для яго рэчаў, як дух і душа. Тым больш цела, якое яму бліжэй за ўсё. Яно бачнае, яго можна памацаць, а глядзіце, як можна працаваць з душой. Бярэш створаныя Богам эмоцыі і пачуцці і пры дапамозе розуму упэўніваеш чалавека, што свет не можа быць больш складаным, чым яго ўяўленне пра гэты свет. Спачатку чалавеку здаецца, што рэальна толькі тое, што ён адчувае. Што незвычайнасцю пачуццяў можна наталіць духоўную смагу. Але потым, калі пачуцці сцякаюць раптам, як пясок праз пальцы, у выніку унутры застаецца пустэча. Але тут варта не страціць час і паспець прапанаваць яму нешта іншае, што выкліча новыя пачуцці. Дух. Тое, што турбуе мяне больш за ўсё. Што мне цягацца з грудай костак і пылу? Ці з гэтым сляпым кацянём, які нават не здагадваецца пра існаванне ўласнага духу? Але калі чалавек пачынае усведамляць сваю духоўную прыроду, усё становіцца значна складаней. Бо дух у чалавека удыхнуў Творца. І менавіта дзякуючы духу чалавек становіцца Божым падабенствам. Але ад падабенства да роўнасці Богу застаецца невялікі крок. Гэтак жа, як ад свабоды да сваволля. Адзінае, што я не магу зразумець. Ты даў свабодную волю мне. Але навошта ты даў яе яшчэ і чалавеку? Няўжо ты яшчэ не зразумеў,
Да чаго вядзе свабода? А хіба ты не ведаеш адказу? Тады змоўкні і слухай, і я нагадаю табе. Я адзіная рэчаіснасць. Я той, ад каго залежыць усё існаванне. Поза мной няма быцця і ісціны, бо толькі я ёсць ісціна і быццё. Ведаць мяне значыць давяраць мне, а давяраць мне значыць спасцягаць сябе. Як і цябе, чалавека я створыў вольным выбіраць, быць са мной ці загінуць без мяне. Я даў яму выбар і сказаў пра наступствы выбару. Я надзяліў чалавека свабодай, бо мне патрэбны толькі ты, хто свядома абірае святло. Ты ж не ведаеш, што значыць даць камусьці свабоду. Ты маніпулюеш сваімі рабамі, як марыянеткамі. Я ж люблю і бачу годнасць у кожным сваім стварэнні. Ты вырываеш людзям вочы, каб застацца адзіным павадыром. Спрабуеш сцерці ў іх памяць аб свабодзе, але глыбока ў сэрцы кожны памятае і гнецца да яе. Быў той, хто свядома зрабіў крок у бок даверу, паслухмянасці і любові да мяне. Нямногія пайшлі па ягоных слядах. Кожны выбар, зроблены імі на карысць святла, дакарае цябе, павыкрывае тваю ракавую памылку. Яны ўбачаць тое, чаго табе ўжо ніколі не давядзецца ўбачыць. Ты сам падпісаў свой вырак. Сможешь ли ты? Спи спокойно, тебе снится твой дом. Спи, не бойся, я буду с тобой. Этими мечтами осветим пути, этими руками спасемся, но боль падают дождями тени твои. Это понимая, просто спи, просто спи. Путь без крови, это все мир. Значит, ты мертв.
этим путь.